Беларускія барысы ў кітайскі Нінбо рыхтуюцца разам выпускаць лекі. Пляцоўкай для сумеснага фармацэўтычнага праекта можа стаць барысаўскі завод медпрэпаратаў. Прыклад паспяховага супрацоўніцтва паміж Мінскай вобласцю правінцыі Чэньзань у сферы аховы здароўя ўжо ёсць. На базе клінічнай бальніцы, што ў пасёлку Лясны пад Мінскам, на пачатку бягучага года адкрыўся цэнтр традыцыйнай кітайскай медыцыны. Надвор'е вымушае выратавальнікаў і асвод Мінскай вобласці засяродзіць увагу на вадаёмах. Трывалы лёд яшчэ не паспеў скаваць рэкі і азёры, але, відаць, для аматараў зімовай рыбалкі такі стан спраў не падстава адмовіцца ад небяспечнага захаплення. Астудзіць азарт, як ні дзіўна гэта гучыць, дазволіць адліга. А пакуль што выратавальнікі і вадалазы заклікаюць бацькоў пільна сачыць за тым, куды на прагулку накіроўваюцца дзеці. Конкурс на самую арыгінальную ёлачную цацку стартаваў на Міншчыне. Традыцыйныя шкляныя шары і шышкі можна ператварыць у нешта зусім незвычайнае. Пераможцу вызначаць 14 снежня. Але арганізатары ўпэўнены, апынуцца ў пройгрышы тут немагчыма. Бо ўпрыгажэнні, зробленыя майстрамі, змогуць аздобіць ёлкі не толькі дома, але і стаць неацэненым падарункам для блізкіх. Відэагляд падрыхтаваны па матэрыялах партала «Млынбай».